Хвала Христу, шановное панство! Менавіта так вітаюцца там, куды мы адправімся сёння ў нашае падарожжа па каталіцкіх манастырах. І да першых мы завітаем да дамініканак. На пачатку, шановное панство, святы Дамінік заснаваў закрытыя жаночыя манастыры, і толькі праз 10 гадоў пазней ён заснаваў ужо мужчынскія. Сестра Михаліна, вось скажыце, калі ласка, а што значыць сёння быць сястрою ордэна святого Дамініка? Сёння сёстры дамініканкі, верные заповеты святого Доминика обвяшать усюды и на все способы Христа, наше задание застаться верным этому заповету. Дык вось, мы обвяшаем у интернете, обвяшаем у катехезе, обвяшаем разными способами, нават своим внешним выглядом у троллейбусах, ідучы па вуліцы, усюды хочам расказаць аб тым, што Христос з'яўляецца скарбам, што Бог — гэта вялікі дар, які трэба адкрыць. Адной з такіх цікавых рэчаў у нашым хабіце — гэта ружанец, які мы носім з левага боку. Чаму з левага? Таму што святы Дамінік заставіў нам ружанец як меч, якім мы змагаемся са злом. І таму, як рыцары насілі меч з левы, так і мы носім наш ружанец з левага бока, і такім чынам сваёй малітвай ахоўваем гэты свет. Дарэчы, вельмі часта, едучы ў тралейбусе, таксама молімся за ўсіх, хто едзе з намі. Яшчэ адна асаблівасць сясцёр дамініканак – дамініканская літургія. Малітва не толькі вуснамі. Справедливые, правдивые шляхи Твои, Валадару веков, великие цудовные справы Твои, Пане Боже всемогутный, справедливые и правдивые шляхи Твои, Валадару народа, кто ж не будет бояться, Пане, и не прославить имени Твоего, хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому. Кожны кляштар мае месца, куды звычайны чалавек увайсці не можа, і завецца яно кляўзура. Кляўзура — гэта месца, дзе раздзяляецца жыццё светскае і манаскае. Так? То бок гэта прастора, дзе сёстры адпачываюць, дзе адбываецца малітва, дзе адбываюцца сустрэчы. І там ужо няма прасторы для іншых людзей. Кляштары сясцёр дамініканак, шановнае панства, ёсць у Менску, Бабруйску і Баранавічах, а братоў дамініканцаў у Віцебску і Магілёве. Орден братоў прапаведнікаў заснаваў на пачатку 13 стагоддзя у Францыі іспанскі святар Дамінік Музман, які бачыў неабходнасць паглыблення каталіцкай веры ў сувязі з пашырэннем розных памылковых вучэнняў. Вялікім княстве літоўскім першыя дамінікане з'явіліся ўжо ў 13 стагоддзі, і праз 500 гадоў на тэрыторыі сучаснай Беларусі налічвалася ўжо каля 40 дамініканскіх кляштараў, якія належалі да літоўскай і рускай правінцыі. Стабільнасці грамадства, заснаванага на хрысціянскіх каштоўнасцях, часта пагражалі погляды незгодныя з каталіцкім вучэннем. Таму дамініканаў, як найбольш кампетэнтных, часта запрашалі як экспертаў у судовых справах. Дарэчы, дамінікане былі першымі святарамі, якія пачалі гаварыць казанні, бо перад гэтым толькі біскупы мелі такое права. Вересі распаўсюджвалі часта менавіта праз спевы з неартадаксійным зместам. Адказам касцёла было стваранне гімнаў, якія пераказвалі дакладна навуку касцёла. Дамініканін Тамаш Аквінскі з'яўляецца аўтарам такіх спеваў, як «Слаўце вусны, праслаўляйце юнізбаўцу» і іншых, якія ўжо на працягу 8 стагоддзяў амаль што
гучаць у розных каталіцкіх святынях па ўсім свеце. Адметнасцю нашага дамініканскага жыцця ёсць супольнае жыццё. В канстытуцыях, это значыць правілах дамініканскага жыцця, чытаем наступнае. Сабраліся мы разам, каб на падабенства апостолаў спазнаваць і праслаўляць Бога і пладамі гэтага дзеліцца з іншымі. На каву капучына да манахаў капуцынаў. Дарэчы, вы ведаеце, што італьянцы каву капучына так назвалі менавіта ў гонар адзення манахаў капуцынаў хабіту. Дзень добры, брат Ян. Скажыце, калі ласка, браце, а чаму менавіта брат? Каб гэта зразумець, трэба ўзгадаць нашага заснавальніка, святога Францішка, які жыў на пераломе 12 і 13 стагоддзя. І тады грамадства ў Італіі асабліва, дзе ён нарадзіўся і працаваў і дзейнічаў таксама, яно было вельмі моцна падзеленае на шляхту, багатых, заможных і звыклых сялянаў альбо гарадскіх жыхароў, якія не мелі адносінаў паміж адзін з адным. Яны нават была пагарда з боку тых багацейшых. І святы Францішак праз тое, што называў сваіх братоў братамі і прасіў таксама, каб да іх так звярталіся, і ён хацеў падкрэсліць гэтую блізкасць да ўсіх, што паміж намі няма падзелаў матэрыяльных ці па паходжанню, што мы ўсе роўныя, што мы ўсе дзеці аднаго Бога і мы браты адзін для аднаго. Каб гэта быў такі знак адзінства, падтрымкі і адкрытасці на іншага чалавека. І мы, канешне ж, як яго паслядоўнікі, стараемся працягваць гэтую традыцыю і быць сапраўды братамі для ўсіх, каго сустракаем. Зараз мы знаходзімся ў сталоўцы, ці, як кажуць манахі, у рэфектарыі, дзе збіраецца ўся супольнасць. Сапраўды, супольнасць капуцынаў з манаскіх, мужчынскіх самая вялікая ў Беларусі. Мы налічваем 30 братоў. З іх большасць працуе ў Беларусі, беларусаў, і самая вялікая супольнасць гэта Маладзечна і Мінск. Гэта 6 і 5 братоў. Браты ёсць у Докшыцах, Смалявічах, Ліпнішках. Ёсць невялікія месцы прысутнасці братоў у Вільні і ў Варонежы, у Расіі. Таксама двое братоў цяпер знаходзяцца ў Італіі. Вось расказваюць, што касцёл збудаваны з беларускіх валуноў. Але я абышоў касцёл звонку і ўсярэдзіне, і валуна ніводна не бачыў. Чаму так кажуць? Наш касцёл, у якім мы знаходзімся, ён адзін з самых сучасных, самых новых касцёлаў, будаваных у Беларусі. Мы былі зацікаўленыя ў тым, каб ён меў яскравы беларускі характар. І таму ў першую чаргу нават у знешняй архітэктуры прымяненне чырвонай цэглы і белага тынку ўжо шмат у чым кажуць пра традыцыйнае беларускае дойлідства. Калі прыглядзецца, на кожнай сцяне і таксама і падлозе мы ўбачым сапраўдныя камяні. Вандруючы па Беларусі, мы камяні ўяўляем такі кшталту вельмі круглага. Но ёсць у Беларусі майстры, которые назбіралі гэтыя камяні на беларускіх палях і апрацавалі такім чынам, што шматлікія дэкаратыўныя элементы нашага касцёла ўнутры, якія бачаць, яны зроблены з камянёў. І нават знайшлі настолькі вялікі камень, што галоўны алтар, ўсе элементы галоўнага алтара зроблены з аднаго каменя. Кожны камень распілены на элементы, мае сваё багацце, свой малюнак, сваю нейкую гісторыю, которая шмат пра што гаворыць. І, можа, мы не унікальныя ў гэтым, але тым не менш, я думаю, што гэта багацце нашай святыні, тое, што мы выкарыстоўваем тое, што знаходзім на беларускай зямлі. Скажыце, калі ласка, а як праяўляецца любоў да Беларусі яшчэ ў капуцынаў? Ва ўсёй сваёй дзейнасці мы імкнёмся для таго, каб служыць гэтаму народу і вельмі старанна клапоцімся, напрыклад, пра беларускую мову ў нашых літургіях, набажэнствах. Таксама апошнія дзесяцігоддзі альбо крыху больш мы старанна дапамагалі канферэнцыі біскупаў, якія маюць тэксты на беларускай мове літургічныя, каб выходзілі кніжкі літургічныя з друку менавіта з беларускім зместам. І думаю, што мы істотна прычыніліся да таго, каб большасць патрэбных у рымскай літургіі кніг былі надрукаваны на беларускай мове. Гэта святы Францішак. І ў Беларусі ёсць яшчэ два адгалінаванні ордэну францішканцаў. Францішкане, афіцыйна ордэн братоў меншых,
заснаваны ў 1209 годзе святым Францішкам Асійскім. Святы Францішак вядомы тым, што насіў на сябе стыгматы, знакі укрыжаванага Хрыста. Традыцыйна браты вітаюцца супакой і дабро, на што адказваецца Заўсёды і ўсюды. вядомая нам традыцыя будавання стаенак на Божае нараджэнне бярэ свой пачатак ад святога Францішка, які першы такім спосабам прадставіў момант нараджэння Хрыста. Адным з сімвалаў нашага ордэна з'яўляецца знак Тау. Ён нагадвае форму крыжа. Для Францішка ён быў знакам укрыжаванага Хрыста і адкуплення. Супакой і добра. Францішкане гэта орду, і таму Евангелие для нас галоўнае правіла жыцця. Таму што такі шлях. Францішкане гэта орду фратру, таму што з камандай можаш больш. Францішкане гэта орду фратрум мінорум, таму што ўсе цукеркі заўсёды дастаюцца малодшым. А калі сур'ёзна, гэта для таго, каб кожны чалавек у нас мог бачыць сваіх братоў. Францішкане гэта орду фратрум мінорум конвентуаріум. Мы ўсе розныя, але праз кожнага з нас па-свойму бачны і Христос, і святы Францішак. Мы з вами находимся у самым маладым касцёле Менску, касцёл Божага цела. Хоць монахі, кармеліты босы, якія збудавалі гэты касцёл, у Беларусі знаходзяцца яшчэ аж 17 стагоддзя. Гэта сэрца манаскай супольнасці, месца малітваў. Гляньце вось, як цікава тут стаяць крэслы. Адметнасць менавіта такога распалажэння крэслаў з'яўляецца тое, што мы, калі молімся супольна ў капліцы, дзелімся на два хоры. Это заключаецца ў тым, што мы чытаем псальмы, гімны, іншыя малітвы на перамен, бачым адно аднаго, у гэтым заключаецца справа супольнасці, а паміж намі знаходзіцца Пан Езус у Найсвяцейшым сакраменце ў табернакулюме. І тады адбываецца такая вось агульная супольнасць паміж намі монахамі і таксама Богам, які глядзіць на нас у гэты момант. Добра ведаем, што чалавек складаецца з дзвюх частак, з душы і з цела. Так як у капліцы монахі моляцца, каб падмацаваць сваю душу, так у гэтым месцы, дзе мы знаходзімся, рэкрэацыйнай зале, месца адпачынку для цела. Тут мы збіраемся супольнасцю пасля абеду і таксама вечарам на супольныя размовы, прагляд нейкіх фільмаў, навінаў, каб таксама вось і паводле цела, паводле эмоцый ствараць братэрскую супольнасць. Глядзім футбол, глядзім фільмы, глядзім навіны. Гэта таксама з'яўляецца адным са сродкаў інтэграцыі супольнасці, калі браты сустракаюцца разам, каб паразмаўляць, падыскутаваць, не толькі штосьці паглядзець, але таксама абмеркаваць надзённыя справы супольнасці. Historia karmelitów związana z Garoj Karmel, gdzie na 8 stagodiów do narodzenia Jezusa Chrysta dziejniczał prorok Illa. Mianowite ягоныя словы «Руплівасцю распаліўся пра хвалу Пана Бога Магуцяў» сталі дэвізам нашага ордэна і ўвайшлі ў яго герб. У 16 стагоддзі święta Teresa od Jezusa, wiadoma Jagawilska i święty Jan od Krzyża zdjęśnili reformu karmelitów. Takim czynem uznik nowy orden karmelity bosые. U Białorusi supolności karmelitów bosych znachodzą u Gudagaji, u Naraczy, Miadzili i u Mińsku. U Łuczności sa świętymi karmelu, wśród jakich Teresa od Jezusa, Jan od Krzyża, wiadoma Teresa, dzieciatka Jezusa i syn białoruskiej ziemi, święty Rafał Kalinowski, imknią się służyć Kościołu jak świętary i braty, przez apostolską i parafialną dziejność, przez rekolekcji, dni duchownych rozważaniał,
а таксама школу малітвы ці дапамогу тым, хто адчувае патрэбу. Нашыя супольнасці невялікія, што спрыяе братэрскай еднасці і інтэнсіўнай малітве. Носім просты, карычневы габіт, сімвал пакоры і ўбоства. Падчас літургіі і ўрачыстасцяў апранаем таксама белы плашч, знак чысціні і адданасці Марыі. Маці Божая – галоўная апякунка нашага ордэна. Мы ушаноўваем яе як маці і сястру веры. Шкапер, дар Марыі, стаў знакам яе любові і прысутнасці. Асноўнае пакліканне ордэна – унутраная малітва, сузіранне і глыбокая засярожанасць. Нашыя кляштары становяцца месцам, дзе душа шукае ды знаходзіць Бога ў цішыні і супакоі. 5 асаблівасцяў нашых кангрэгацый. Першае. Гэта дбанне пра хвалу Божую і ўзрастанне ў святасці, практыкуючы 3 манаскія шлюбы – чыстасць, убогасць і паслухмянасць. Другая рэч. Гэта служэнне бліжнім, якае праяўляецца ў выхаванні дзяцей і моладзі, асабліва такой менш задбанай, бяднейшай ці пакінутай бацькамі. Трэцяя рэч. Сёстры маюць абавязак маліцца за святароў і місіянераў, падтрымліваючы духоўна іх у іх выкананні Божай волі і ў іх пакліканні. Чацвёртая рэч. Праз свой прыклад жыцця, учынкі міласэрнасці, ахвярнасці, вучаць жыццю, вучаць малітве у духу святога касцёла і кармеліцкага жыцця. І 5-я рэч. Сёстры ідуць за такім дэвізам. «Маё неба – гэта чыніць дабро на зямлі». Гэта казала наша галоўная апякунка кангрэгацыі, святая Тэрэза дзіцяткі Езус, і сёстры за гэтым дэвізам ідуць і стараюцца так жыць. Пра росіцу і росіцкіх мучанікаў я рабіў асобны выпуск сваіх падарожжаў. Жыццё і смерць благаслаўлёных Юрія і Антонія сёння натхняе на служэнне манахаў-марыянаў. Быць марыянінам – гэта ісці за прыкладам благаслаўлёных братоў Юрія і Антонія, мучанікаў з Росіцы, якія ў лютым 1943 года аддалі сваё жыццё дабравольна разам са сваімі парафіянамі і згарэлі ў агні. Іх прыклад адданасці людзям, служэння людзям, якія былі звезеныя ва ўсёй ваколіцы ў російскі касцёл, іх служэнне, іх тое, як яны, нягледзячы на стом, служылі апошнія гадзіны перад смерцю гэтым людзям, рыхтавалі людзей на смерць. Гэты прыклад, гэта таксама прыклад адданасці, пайсці менавіта са сваёй паствай аж да смерці ў агні. Ён пабуджае нас, таксама мар'янаў, каб мы ішлі за гэтым прыкладам, каб таксама культ благаслаўлёных братоў Юрія і Антонія мы неслі ў гэты свет, каб іх прыклад пабуджаў нашу веру, нашая адданасць, каб мы сапраўды, нягледзячы на жыццё, служылі іншым. У час Другой сусветнай вайны былі расстраляны нацыстамі 11 манахінь, якія служылі ў Наваградку. Гэта былі сёстры найсвяцейшай сям'і з Назарэта. А вось што сучасныя назарэтанкі расказваюць пра сябе. Мы сёстры з кангрэгацыі найсвяцейшай сям'і з Назарэту. Першыя назарэтанкі прыбылі ў Беларусь у 1908 годзе. Прыкладам для нас з'яўляецца святая сям'я. Кожная сястра мае абавязак штодзённа маліцца за папу рымскага. Наша кангрэгацыя паклікана, каб пашыраць валадарства Божае сярод сябе і сярод іншых. Падчас вечных шлюбаў сястра атрымлівае пярсцёнак са словамі святога Пісання. Я належу каханаму майму, а каханы мой мне. Гонарам нашай кангрэгацыі з'яўляецца 11 благаслаўлёных сясцёр-мучаніц з Навагрудка. Пры нашай кангрэгацыі існуе асацыяцыя святой сям'і з Назарэту. Гэта супольнасць свецкіх людзей, якія маюць магчымасць удзелу ў місіі нашай кангрэгацыі, а менавіта пашыраць царства Божай любові сярод сямей.
Наша кангрэгацыя ў Польшы першая пачала праводзіць дом для мам з дзецьмі, якія знаходзяцца ў цяжкай жыццёвай сітуацыі. Такі дом таксама маем у Гродні. Нашыя сёстры ў Рыме падрыхтоўваюць 2 ягнят на свята Святой Агнешкі. Іх шэрсці ідзе на пальюшы для ксяндзоў арцыбіскупаў. Ці ведалі вы, што ёсць ордэны, месца нараджэння якіх Беларусь? На пачатку 20 стагоддзя ў Магілёве з'явіліся сёстры-місіянеркі святой сям'і, а ў 1923 годзе ў мястэчку Друя ўзніклі эўхарысткі. Кангрэгацыя місіянерак святой сям'і была заснавана ў 1905 годзе ў Магілёве на Беларусі. Сёстры ніколі не пакідалі краіну, нават у цяжкія моманты нашай гісторыі. Нашыя сёстры носяць хабіт. Хабіт, ён цікавы, ён мае верхнюю частку адзення, які называецца шкапут. Неад'емлемай часткай нашага адзення з'яўляецца крыж. І ён незвычайны. На крыжы Езус апранутае першасвятарскае адзенне. Езус, як першасвятар, маліўся, каб усе былі адно. Крыж нам прыпамінае аб нашай харызме, об едности христиан. Первая наша особенность нашей конгрегации – это в центре всей нашей жизни является Евхаристия, адорация укрытого Иисуса Христа при святых дарах, жертва и благодарность. Адорацией выплывает наша апостольская деятельность и все служение, которое мы несем в приходах, в наших домах, и каждая сестра там, где ее посылает Бог. Молитва за костел и священников, потому что мы понимаем, как важна молитвенная поддержка для тех, кто служит людям. Самое главное, что Иисус Христос, Он действует через нас, в нас, и мы стараемся не закрывать собой Иисуса Христа. Быть рядом с людьми в апостольстве — это значит, что мы через катехизацию детей, молодежи, поддержку верующих людей, помощь в приходе священнику, забота о бедных и нуждающихся в нашей помощи. У Докшицах служат сестры-адораторки крови Христа. Нашай заснавальніцай з'яўляецца святая Марыя де Матіяс, простая італьянская жанчына. За свайго жыцця адкрыла каля 60 школ, дапамагала бедным і патрабуючым. Хацела несці Хрыста праз адукацыю і хрысціянскае выхаванне. Наша назва «Адораторки крови Христа» походит из итальянского «Adoratrice del sangue di Cristo», что означает «Adoratrice» означает ушановывать, поклоняться крови Христа. А наша аббревиатура АСЦ. Мы международная конгрегация. Наши супольности знаходятся на кожным континенте. І ў розных краінах свету мы маем розныя адзенні. Але аб'ядноўвае нас адзіны знак – сэрца з крыжыкам, якое сімвалізуе укрыжаваную любоў. Пры кангрэгацыі ёсць таксама свецкая супольнасць, якая жыве духоўнасцю крыві Хрыста. У Беларусі, Польшы, Расіі і Літве налічваецца больш за 6 000. Найважнейшай мэтай нашай кангрэгацыі з'яўляецца паказаць людзям, якой цэнай Езус адкупіў кожнага чалавека, цэнай праліча сваёй крыві за нас і дапамагчы дайсці да збавлення. Гэты рух адновы хрысціянскага жыцця з'явіўся ў нямецкім горадзе Шанштадт, што азначае прыгожае месца. Сёння сваё прыгожае месца Шанштадт сёстры ствараюць у Беларусі. Маем 3 формы служения: активное апостольство, сузеральная форма и пустельницкая. Сестры виконують своє покликання, живучи у супольності або живуть одні. Носим брошку з виявою Маті Божої Тройці Цудовної, на якої зміщений девіз нашого служення. Caritas Christi urget nos. Любов Христа охопила нас. Кожна сестра присвячає своє життя Марії, заключаючи заповіт любові з Маті Божої Тройці Цудовної. Наша місія – Марійна формація дівчат, жанчин і сім'їв.
Салезіянне вядомыя тым, што працуюць з моладдзю. Вось яшчэ 3 асаблівасці супольнасці, пра якія мала хто ведае. Імя Страдаша. Віва Марія. Вось так мы вітаемся ў нашай кангрэгацыі. Гэта прывітанне азначае «Няхай жыве Езус і няхай жыве Марыя». У нас няма кляштара, а месца, дзе мы жывём, гэта наш манаскі дом. Адметным знакам нашага інстытуту з'яўляецца крыж, а не шэры хабіт, як усе правіты. Колер неба носят на галаве сёстры святой Ядвігі. Жартам каталікі называюць іх блакітнымі бярэтамі. Хоць нас і называюць сёстрамі-ядвіжанкамі, нашым заснавальнікам з'яўляецца ксёндз Роберт Спіска. Святая Ядвіга – гэта наша апякунка. Девиз нашей конгрегации – благословленные и милосердные, бо сутность нашей службы – это активная любовь до тых, кто найбольш гэтага патрабуе. Мы носім велюм сіняга колеру на знак адданасці Найсвяцейшай Пані Марыі, а таксама, каб заўсёды памятаць, што думкамі мы павінны імкнуцца да неба, а нагамі цвёрда ступаць па зямлі. Прыходзячы ў кляштар, мы змяняем сваё імя. Пішам 3 імені святых заступнікаў, якіх хочам атрымаць. І толькі на цырымоніі прыняцця да навіцыяту даведаемся, якое імя атрымаем. Сэрца – гэта сімвал любові, і сэрцанне, манаская супольнасць Францыі, несуць любоў і паяднанне з Богам, патрабуючым. Наш сэрцанскі сімвал – такі крыж з пустым такім сэрцам. Канешне, крыж абазначае як знак збаўлення, але што адметна, у тым крыжы ёсць сэрца, якое пустое. І сэнс у тым, каб мы запоўнілі сваёй любоўю гэты крыж, гэтую любоў да сэрца Езуса. У айца Яна Дэона не было нейкіх спецыяльных вымаганняў да сваіх манахаў, каб яны ў нейкі спецыяльны спосаб кампенсавалі гэты недахоп любові. Перш за ўсё, гэта праз нашае жыццё, нашу дзейнасць, нашае жыццё шлюбамі законнымі. Ён хацеў, каб кожны гэты дзень быў напоўнены гэтым духам любові і кампенсацый. Нашай асаблівасцю з'яўляецца адарацыя Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса, прысутным у Найсвяцейшым сакраменце, як кампенсацыя Езусу Хрысту за грахі чалавецтва, за няўдзячнасць, за абыякавасць, за ўсё тое, што раніць Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса. Такой важных рысаў гэта ёсць місійнасць. Нездарма наш заснавальнік, отец Леон Ян Дэон, вельмі жадаў сам паехаць на місіі, але, на жаль, ягоныя абавязкі, якія выконваў як заснавальнік кангрэгацыі, таксама іншыя грамадскія справы, якімі займаўся, яму гэтага не дазвалялі, таму ён выслаў першых сваіх, скажам, сыноў на місіі. Ажыўляць веру – асноўнае заданне айцоў-палатынаў. Супакой Хрыста няхай заўсёды будзе з вамі. Знаходжуся я ў Рыме, бо гэта тутай, амаль 200 гадоў таму, пачалася і нарадзілася вялікая справа, Божае дзела, справа святога Вінцэнтага Палотні, аб'яднанне каталіцкага апостольства. Нарадзілася тутай, у Рыме, каб ахапіць увесь свет. Паглядзіце, як сёння мы жывем на Беларусі. Універсалізм палатынаў – гэта значыць быць там, дзе мы патрэбныя. Кожны хрышчаны ёсць пакліканы да апастольства і супольнай адказнасці за місію касцёла. Мы гатовыя да любой працы і служэння ў розных краінах і культурах, каб абвяшчаць Евангелие, бо для нас няма чужых праблем. Айцы палатыны са Жлобіна вітаюць вас. Каритас Христи урбет нос. Отец Олег. Отец Юзеф. Каритас Христи урбет нос. Гэтае слово наша заснавальніка Вінцэнта Палотці тлумачыцца як любоў Христа, інспіруе нас. Мы, палатыны, пазнаём любоў Пана Бога ў нашых супольнасцях. Гэтая любоў Пана Бога становіцца інспірацыяй
Таму мы хочам служыць Богу і людзям. Ад інфінітам Dei Gloriam. Гэта заклік Вінцэнтага Палёцці «Усё дзеля бясконцай хвалы Божай». Жаданнем Вінцэнтага Палёцці было абудзіць веру ў тых, каго яна ўжо паволі патухла. І вось нашым заданнем айцоў-палатынаў з'яўляецца ажыўленне веры, бо вера – гэта не музейны экспанат, который можна схаваць за шклом. Вера – гэта сила, которая дзейнічае ў свеце і ў сэрцы кожнага з нас. Абуджэнне веры нас тут у Мінску, святароў палатынаў, айца Александра і мяне з'яўляецца сустрэча з людзьмі, малітва і таксама будова новай парафіяльнай святыні. Шарите по-французску означае «милосердность». Орден Шарытак з'явіўся на нашай зямлі ў 1991 годзе ў Брэсце. Наша вопратка не называецца хабітам, як у многіх законных супольнасцях, але святая сукенка сіняга колеру, а не шэрага, як многія могуць лічыць. Мы носім імя сестер міласэрнасці, але часта нас называюць шарыткамі ад французскага слова «шарité», што азначае «міласэрнасць». Калісьці усе нашыя сёстры насілі карнеты, якія многія з вас маглі бачыць у знакамітым французскім фільме з Луі де Фінесам. У нашай кангрэгацыі мы кожны год складаем шлюбы з намерам на ўсё жыццё. Святы Вінцэнты вельмі часта падкрэсліваў, што дух нашай кангрэгацыі палягае на 3 цнотах. Гэта любіць Пана нашага Езуса Хрыста і служыць яму ў духу пакоры і прастаты. Кожная сестра міласэрнасці нашай кангрэгацыі складае 4 шлюбы. Апрача чыстасці, паслухмянасці і беднасці складаем шлюб служэння бедным, якім забавязваемся служыць усім патрабуючым і церпячым духоўна ці фізічна. У гэтым годзе сваё 30-годдзе служэння ў Беларусі адзначаюць сёстры Кацярынкі. Першай асаблівасцю з'яўляецца тое, што наша супольнасць, наша кангрэгацыя – гэта першая кангрэгацыя, якая зацверджана на тэрыторыі Польшы была і выйшла за кляўзуры. Першая апостальская кангрэгацыя зацверджана на папескіх правах. На 6 правінцый і кожная правінцыя мае свой манаскі строй. Наступнай асаблівасцю з'яўляецца тое, што зазвычай ва ўсіх манаскіх супольнасцях і кангрэгацыях пярсцёнак даецца на вечныя шлюбы, а наша кангрэгацыя заўсёды выдзяляе на першыя шлюбы. Сёстры Кацярынкі працуюць у кожнай галіне дапамозе бліжнім. Адзнакай Кацярынкі з'яўляецца кацярынскі знак. Гэта крыж, упісаны ў кола святой Кацярыны, мучаніцы і панны. Вядома, гэта не ўсе ордэны ды кангрэгацыі, якія крочаць да святасці праз Беларусь. У нашай краіне служаць Богу ды людзям 55 каталіцкіх манаскіх інстытутаў. Усе яны тут, на зямлі, для таго, каб нагадваць пра сапраўдны наш дом.